Прывітанне сябры. Мяне клічуць Яніна і вы на канале Дзікае паляванне. Рэпрэсіі ў Беларусі пачаліся задоўга да 2020 года. Аднымі з першых іх прынялі на сябе анархісты, адвечныя ворагі дыктатарскай дзяржавы. У гэтым выпуску мы пагаворым пра карнікаў, якія кашмарылі анархістаў у Баранавічах, а ў 2020 годзе пераключыліся і на звычайных беларусаў. Але перад тым, як мы паглядзім на гэтых нікчэмных людзей, я папрашу вас паставіць пад гэтым відэа падабайку, напісаць у каментарах некалькі слоў і падпісацца на канал, каб як мага больш людзей убачылі твары ворагаў беларускага народа. Таксама вы можаце дапамагчы працы маёй каманды матэрыяльна. У апісанні я пакінула спасылкі для ахвараванняў. Цяпер пачынаем. Супрацоўнік баранінскага КДБ Безік Мікалай Владзімірович да 2020 года займаўся рэпрэсіямі і сачыў за анархістамі, НДА і іх валанцёрамі. У 2017 годзе, напрыклад, кіраваў затрыманнем рускага гісторыка анархізму і філосафа Пятра Рабава, калі той прыехаў у Беларусь праводзіць лекцыі. А ў жніўні 2020 года кіраваў разгонам пратэстоўцаў у Баранавічах і разгромам кватэры актывіста Яўгена Жураўскага. Безік неабыякавы да алкагольных напояў. Любяць п'яны тэлефанаваць і пагражаць актывістам. У мінулым следчы, а сёння шныр губас майор Валуй Геннадзій Геннадзевіч. Вядомы тым, што любіў выбіваць паказанні з палітычных яшчэ да таго, як гэта стала мэйнстрымам. Падчас зрыву лекцыі расейскага анархіста Аляксея Сутугі ён пабіў непаўналетняга. Праваабарончы цэнтр «Вясна» прыводзіць словы пацярпелага. Мяне забраў намеснік начальніка крымінальнага вышуку баранавіцкага гаус Геннадзь Валуй, як я потым зразумеў, таму што я адмовіўся падпісаць пратакол. Ён вывеў мяне ў калідор і пачаў распытваць у грубай форме, з якога я раёна, дзе жыву, якая ў мяне мянушка і гэтак далей. Потым пачаў штурхаць мяне, абяручы спіну. Калі я падымаўся на прыступках на другі паверх, завёў мяне ў кабінет. Зачыніў дзверы і пачаў забіваць. Адкрытай далонню па твары, па шыі, кулаком у жывот, ціснуў каленам на жывот, быў нагамі па нагах. Пастаянна сыпаліся пагрозы, што яму дастаткова зрабіць 2-3 званкі, і я ніхто. Мяне зловяць блатныя ў горадзе і пачнуць збіваць. Пасля 2020-га заняўся вышукам дваравых актывістаў і пераключыў на іх свае упадабаныя метады выбівання паказанняў. Копач Аксана Александровна, суддзя, даўно вядомая баранавіцкім актывістам. Вясной 2017 года вяла справы ўдзельнікаў пратэстаў супраць дэкрэта аб дармаедах. У пачатку 2018 года асудзіла анархіста Ілью Сянько за тое, што ён не прыйшоў па позве, якую не атрымліваў, на размову ў КДБ. У жніўні 2020 года у ІЧУ і СІЗА судзіла затрыманых на акцыях пратэсту. Тады яны прызначала 2 анархістам самыя вялікія тэрміны – па 15 сутак за тое, што яны адмовіліся гутарыць з Безікам. А зараз яна працягвае судзіць людзей па сфабрыкованых гетьманам і яго падначаленымі пратаколах. Па крымінальнай справе асудзіла Віталія Каршуна і прызначыла яму 2 месяцы арышту. Намеснік начальніка ААПП баранаўскага гаус гетьман Аляксей Георгіевич, самы сапраўдны лукашысцкі правакатар. Падчас і пасля выбараў актыўна браў удзел у рэпрэсіях супраць нязгодных з рэжымам. Асабіста браў удзел у затрыманнях, допытах, запалохваннях і гвалце над актыўнымі грамадзянамі. Як сведка і пацярпелы шмат разоў выступаў на судах, дзе даваў ілжывыя паказанні, якія прыводзілі да штрафаў, адміністрацыйных арыштаў, абмежавання і пазбаўлення волі. Яго твар знаёмы многім жыхарам Баранавічаў, і ў многіх сфарміравалася аб ім канкрэтная думка. Аднак і тут ён пастараўся напаскудзіць. За яго абразу заведзена некалькі крымінальных спраў. Пакуль мы рыхтавалі гэты ролік, стала вядома, што гетьман усё ж такі дасягнуў дна. У прамым сэнсе гэтага слова. Ён нырнуў у ваду, ударыўся галавой аб дно і памёр. Я ні на што не намякаю, але ад лёсу не збегчы. Карма знойдзе кожнага. У адной з іх гетьману дапамагла яго памочніца, Саута Тацьяна Мікалаевна. Саута заўважыла ў адным з гарадскіх чатаў каментар з абраза яе начальніка, гетьмана. У аўтара каментара яна апазнала сваю сяброўку. Маральны выбар нядоўга раздзіраў Сауту. Яна без роздумаў здала сваю прыяцельку. У выніку гэтая яе сяброўка атрымала 2,5 гады хіміі і 2000 рублёў штрафу, а Саута – медаль за адзнаку і прэмію. Гэтую справу вёў суддзя Кміта Мікалай Аляксеевіч, мясцовы рэкардсмен. Аднойчы за адзін дзень ён умудрыўся асудзіць адразу 43 чалавекі. Па другім і трэцім коле выдаваў суткі прывезённым у баранаўскае СІЗА жыхарам Мінска. Самы вялікі тэрмін – 4 гады хіміі з накіраваннем атрымаў Уладзімір Сакалоўскі, абвінавачаны ў гвалце над карнікамі. Хлопец 10 жніўня пракаціў на капоце мянта, які са сваімі калегамі спрабаваў разбіць яго машыну. Але, канешне, у Баранавічах так было не заўсёды. Там умелі даваць адпор акупантам. У 1863 годзе ў вёсцы Мілавіды, што пад Баранавічамі,
Польска-беларускія паўстанцы разбілі атрад расійскіх рэгулярных войскаў. Тады рускія спрабавалі выкурыць беларусаў з лесу, падагналі туды 3 роты пяхоты, 20 вершнікаў і 2 гарматы. Нашыя продкі добра арганізавалі абарону і нанеслі рускім войскам паражэнне. Аднак было відавочна, што перавышаючыя сілы праціўніка так ці інакш зоймуць лес. Камандзіру паўстанцаў прыняў рашэнне яго пакінуць. На наступны дзень акупанты ўвайшлі ў апусцелы лагер паўстанцаў і кінуліся за імі ў пагоню, падчас якой патрапілі ў багну. 2 салдат выцягнуць не ўдалося. Сумарна ж у бітве рускія страцілі 50 чалавек забітымі і 200 параненымі. На гэтым у мяне ўсё. Дзякуй, што даглядзелі гэты ролік і да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!